посадки у нас есть два гатунка бульбы, якую мы назву докладно ведаем. Это вот королева Анна, она такая выразная бульбашка, и сатина бульба, она больше круглая. Это ободва сорты немецкой селекции. Так само есть гатунок вось гэтай бульбы, назвы мы не ведаем, але гэта одного сорта. И бульба астатняя, якую мы з года в год саджаем. Ось она подрыхтована. Она была месяц амаль на серасе, грэлася, зелянела. Зараз будем сажать. Начинаем посадку бульбы. Галоўна правесці роўна першы рад. Будем яго рабіць на невялікай хуткасці, на другой перадачы. Зараз идем на исходную. Попытки крутиться. Хорошо выйти таблок и поджаток. У перший радок мы поклали 26 бульбин. Гатунок сатина. Она вялизная бульба. Ее резали пополам на две части. Посыпали попелом резаную часть и клали в разору. Сюда также унесли угноение, якое у нас было, что собрали за всю зиму. Начинаем первый раз. Нічого собі атрымалася. Ось паглядзіце. Ніводнай бульбіны зверху не бачна. Сёння ў прыгожы сонечны дзень, 9 мая, дзень перамогі, мы садзім бульбу. Гэта бульба гатунку палац і бульба гатунку зорачка. Палац ён чырвонага, бульба зорачка жоўтая. Гэта раннеспелыя гатункі, яны у нас упершыню, будзем спрабаваць. Вырашылі таксама паспрабаваць зрабіць шырозныя рады на гэную бульбу, каб было чым акучваць, каб яно больш прагравалася і праветрывалася. Паглядзім, пацягне наш метаблок такі шырозны рад. Мы, калі раней у нас мы садзілі было 30 па асям, то зараз амаль 42. Ну, паспрабуем, калі будзе атрымлівацца, будзем рабіць шырозныя рады, бо ніколі мы такімі яшчэ іх не рабілі. Заўсёды былі вузкія. Ну і наш галоўны прараб і прараб-аграном гэта Фелікс. Фелікс, дзякуй. Даў сваё благаслаўленне, будзем працаваць. Одну колу я вырашыў пакінуць жалезнае, якое будзе ісці па збітай глебе і будзе цягнуць метаблок. А гэне я поставіў гумавае, каб яно не буксавало ў разоры, таму што там уже будзе рыхлая глеба і жалезнае коло яно троху зарываецца. А вось гэне будзе прыгожа сунуцца. Будзе прасцей працаваць з метаблокам. І заўсёды я ставлю сабе тут такі кознік, каб было зручна мяняць. Потым дастаю. Все, танк готов до працы. Пачынаем першы рад. Як заўсёды на першай хуткасці. Паспрабуем правесці разору правесці. Меряем ширину междуряддя. Атрымліваецца 80 сантиметров. Ось. Гэта сярэдняе.
паміж тым, што трэба 70 альбо 90 сантиметров. Пахаць даволі цяжка, трэба папіхіваць трактар. Але атрымліваецца. Паглядзім, што будзе далей. Гэта першы вопыт у нас. За ўсё жыццё я сажу такія шырозныя рады. Але нам так параілі спецыялісты.